Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сённяшні гістарычны госць Ян Чачот. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Францішак Багушевіч пісаў: «Знаць Чачота ўсе павінны». Чаму? Таму што гэта чалавек, які пачаў сучасную беларускую літаратуру. Адзін з пачынальнікаў, як мінімум. То бок ён пісаў па-беларуску вершы яшчэ ў 1818-19 годах. Гэта адзін з першых беларускіх паэтаў. Да ўсяго ж з ім звязваюць такую літару, як У, кароткая, У нескладовая ў беларускім алфавіце. У гэтым сэнсе, безумоўна, постаць знакавая. Філамат Філарэт, сябра Адама Міцкевіча і гэтак далей. Знаць Чачота ўсе павінны, згодны. Дзе нарадзіўся наш герой і якую атрымаў адукацыю? Ён нарадзіўся ў сучасным карэліцкім раёне Гарадзенскай вобласці, у вёсцы Малюшчыцы. І ён атрымаў адукацыю пачатковую дома, а пазней ён вучыўся ў школе дамініканскую Наваградку. Там ён пазнаёміўся з Адамам Міцкевічам, з якім, як пішуць, ён нават сядзеў з адной партай. І як пазней узгадваў сам Адам Міцкевіч, ён быў чалавекам, які рабіў яму вельмі часта заўвагі. Калі Адам быў там неуважлівы на уроках ці гэтак далей, што Чачот ён быў такі удумлівы, уважлівы і вельмі не любіў, калі яму перашкаджаюць вучыцца. Вось такія ўспаміны пра ягонае дзяцінства і пра ягоную навуку. А пазней ён паступіў у 1817 годзе, нарадзіўся ён у 1796 годзе. Ён паступіў у Віленскі універсітэт, у даволі такім старым для таго часу ўзросце. Чаму яго ў Віленскім універсітэце празвалі ментарам Блакітнага саюзу? Тут вельмі важны момант зразумець, што вось гэты Блакітны саюз гэта быў часткай таварыства Філарэтаў. Гэта было літаратурнае таварыства. Ён быў чалавекам, які займаўся літаратурным рухам. Ён не проста сам пісаў, не проста сам збіраў песні, фальклор вось беларускі, а ён захвочваў іншых пісаць па-беларуску. Ён захвочваў іншых перакладаць творы замежных паэтаў. Ён захвочваў іншых рухацца ў плане літаратуразнаўства, літаратурнай крытыкі. І ў гэтым сэнсе ён стаяў на чале вось гэта літаратурнага руху, а Блакітны саюз гэта саюз літаратурны. Вось з гэтага студэнцкае таварыства і вынікае гэта такое ягонае прозвішча. Як на Чачота паўплывалі гістарычныя кнігі з бібліятэкі графаў Храптовічаў у Шорсах? Ён працаваў у бібліятэцы ў апошні перыяд свайго жыцця. І трэба сказаць, што бібліятэку ён наведваў яшчэ задоўга да гэтага. Гэта фактычна былі яго родныя мясціны. Ён там жыў, там жылі ягоныя бацькі, і гэтыя гістарычныя кнігі паўплывалі на яго творчасць, прынамсі, на цыкл яго гістарычных балад. Ён стварыў цэлы цыкл 12 гістарычных баладаў па гісторыі Наваградчыны. І гэтыя балады, яны ў паэтычнай форме распавядаюць гісторыю Велікакняства Літоўскага з самага пачатку, з 13 стагоддзя. Вось тут, безумоўна, у яго нарадзілася такая любоў да сваёй гісторыі, да сваёй краіны, і тут ён зразумеў, што беларуская мова, якую ён называў славяна-крывіцкай, яна не проста самастойная, а адна з найбольш распрацаваных у славянскім свеце, таму што ён чытаў старажытныя дакументы і старажытныя кнігі на старабеларускай мове і бачыў ступень яе развітасці. Якую літаратурную спадчыну пакінуў пасля сябе Ян Чачот? Ён быў вельмі цікавым такім чалавекам. У ягоных бацькоў не было даволі шмат грошай, каб ён вучыўся ў Віленскім універсітэце. Ён пакінуў навучанне праз год, ён не скончыў універсітэт. Але ён пастаянна навучаўся, ён працаваў і ездзіў слухаць лекцыі. Ён быў вольным слухачом. Ён пастаянна удасканальваўся і быў збіральнікам вуснай народнай творчасці. Ён любіў размаўляць з людзьмі. Ён быў рамантыкам, і таму ён лічыў простую народную творчасць такой жа каштоўнай, як і антычную спадчыну. Зборнік сялянскія песні з наднёмна і дзвіны. 6 кніжак, гэта на беларускай мове.
Пасля яго засталіся песні, як гэта не дзіўна. Песні, напісаныя Станіславам Манюшкам на ягоныя вершы. 22 песні вось, на ягоныя вершы. Вось спеў на яго спадчына. Ён пакінуў спадчыну публіцыстычную. Ён стварыў статут таварыства філаматаў і філарэтаў. Статут гэты быў распрацаваны ім яшчэ ў 1817 годзе. Ён казаў, што студэнт у першую чаргу павінен быць чалавекам маральным. Гэта нават больш важна, чым вучоным. Таму што ніякая навука немагчыма без маралі. У гэтым сэнсе ён быў хрысціянінам, у тым плане, што ён казаў, што імкненне да праўды, імкненне да навукі, яна звязана з мараллю чалавека, з высокім духам ягоным. Прыклад ягона жыцця пра гэта вельмі моцна сведчыць і паказвае. Таксама ягоная спадчына палягае вось у тых баладах, пра якія я казаў. І тут мы можам сказаць, што это шматгранны паэт, пісьменнік, шматгранны чалавек, які пакінуў нам вялікую пісьмовую спадчыну. Павучальныя факты з біяграфіі гэтага глыбокага знаўцы народнай культуры і мовы. У такі драматычны момант свайго жыцця ён быў арыштаваны ў кастрычніку 1823 году. Арыштаваны і абвінавачаны ў справе стварэння патаемнага студэнцкага таварыства. А ён сапраўды ўваходзіў у кіраўніцтва таварыства філаматаў, філарэтаў, разам з Тамашом Занам, разам з Юзефам Яжоўскім і Адамам Міцкевічам. У час гэтага арышту ён не проста нікога не выдаў са сваіх паплечнікаў і са сваіх калегаў, якія ўжо не вучыліся на той момант. Трэба разумець, што гэта не было такое студэнцкае таварыства. Ужо людзі раз'ехаліся па розных мясцінах, яны ўжо былі ў розных краінах, нават некаторыя. Але справу гэту пачалі. Ён бярэ віну на сябе. Ён кажа, што гэта толькі рабіў ён. І фактычна ён прыняў на сябе асноўны ўдар. Ось гэта яго выслалі, нейкі час ён быў нават на катарзе, пасля быў ва Уфе доўгі час. Вельмі доўгі час быў пад паліцэйскім наглядам. Паліцэйскі нагляд быў зняты толькі ў 1839 годзе. Ён там зарабіў сабе сухоты вось на высылцы, і ад якіх і памёр. І ў гэтым сэнсе ён быў чалавекам высокага духу. Ён не проста казаў словы, што чалавек павінен быць высокамаральным. Ён быў ім. Вось гэта асноўны урок з ягонага жыцця для мяне асабіста. У 2021 наша краіна адзначала 225годдзе з дня народзінаў піянера беларускай фалькларыстыкі. Наш сённяшні герой сабраў і выдаў амаль 1000 народных спеваў. Ян Чачот – таленавіты паэт, асветнік, пісьменнік, этнограф, мовазнавец. Ён рэдагаваў і вычытваў карэктуру першых кніг Адама Міцкевіча. Асобныя творы Чачота нават паўплывалі на творчасць геніяльнага паэта. Той у сваім лісце да сябра пісаў: «Прэч з дарогі Заны, прэч Адамы! Не лянуйся, калі ласка, ты пішаш усё лепш». Сярод беларускіх прыказак і прымавак, якія старанна збіраў Ян Чачот, я знайшоў адну: «Трэба жыць, як набяжыць». Падумаў, што складаным, а між тым плённым было жыццё нашага суайчынніка. Таму хочацца сказаць самому сабе і кожнаму: прымай і ўплывай.